Магілёві стукнулі дзве маршруткі, На шчассе, ніхто не пацярпеў. Механічная аварыя адбылася ў 8:40 раніцы 27 ліпеня на прыпынку строммашшына. Маршрутныя таксі нумар 12 і 34 ехалі ў бок чыгуначнага вакзала. Удзярж аўтаінспекцыі удакладнілі зар ядзецца пытанне сведкаў, будуць вывучацца здымкі відэ рэгістратараў. Дарэчы сёлета ў мыгілёўскай вобласці з удзелам маршрутак адбылося 5 аварый, у якіх адзін чалавек загінуў, шэс атрымалі траўмы.